Кам'янець рыхтуецца прыняць абласныя дажынкі. Зараз тут поўным ходам ідуць будаўнічыя работы. Напярэдадні кіраўнік вобласці сабраў у райцэнтры спецыяльны штаб, дзе абмяркоўваліся пытанні падрыхтоўкі горада да свята. З падрабязнасцямі Ірына Нікіціна. Прымаць абласныя дажынкі справа з аднаго боку адказная, з другога удзячная. Упэўніцца ў гэтым можна падчас наведвання Кобрына, Маларыты, Бярозы, гарады, у якіх пабываў фестываль і па сённяшні дзень радуюць вока і жыхароў, і турыстаў. Шанец атрымаць новае аблічча сёлета атрымаў і Камянец. Каменецкий район, как ни один из районов, всегда получает стабильно более 110-120 тысяч тонн зерна. Они это заслуживают для того, чтобы тут провести. Дальше. Ну, транзитный город. И гости, которые едут, например, в Пущу, или, допустим, с Пущи на Минск и так далее, они тоже проезжают этот городок. И надо было бы, мы приняли такое решение, чтобы его сделать более комфортным, более уютным. Апошняе аднаўленне Камянец перажываў у 2005-м. Тут праходзіў дзень беларускай пісьменнасці. Тады горад прыбраўся знешне, стаўка аднаўлення сёлетняга сацыяльныя патрэбы. Город преобразится, город, может, не столько даже внешне он преобразится, я всем говорю, но функционально изнутри он очень резко поменяется. Ну, для такого небольшого города заменить чуть больше 11 километров теплотрасс, это существенно с точки зрения экономики. Сегодня без мало 20 миллиардов вложить в объекты здравоохранения города Каменца, имеется в виду поликлиника, имеется в виду больница, это останется людям и после дожинок на многие-многие годы. Поэтому не столько Каменец преобразится внешне, яркими красками, там, красивыми фасадами и так далее, сколько изнутри. Я считаю, это более важно и существенно. У новым выглядзе прадстане гарадскі стадыён. Сучасныя абрысы набудзе тэрыторыі ля гістарычнай вежы. Дарэчы, да апошняга моманту арганізатары свята меркавалі, якая з пляцовак стане галоўнай падчас правядзення дажынак. Зыходзілі з магчымасцяў размяшчэння гасцей. У выніку вызначыліся, што каля вежы тут і тэрытарыяльны цэнтр, і гістарычнае сэрца Камянца. Тым часам будаўнічыя работы ідуць згодна з планам. На сённяшні дзень 70% гатоўнасці. Завяршыць плануюць у тэрмін да 1 верасня, а объекты адукации нават раней. На этом работа не остановится. И на будущий год мы будем планировать окончание благоустройства детских садиков. Надо разбираться еще с поликлиникой Каменецкой. Она тоже большие там деньги необходимы. Поэтому в этом году мы не осилим, а на будущий год обязательно закончим. Пакуль жа жыхары Камянца з цярпялівасцю пераадольваюць усе нязручнасці вялікага будаўніцтва. Разумеюць, дажынкі пройдуць, а ўсё зробленае застанецца. Ірына Нікіціна, Александр Сівіцкі, абласныя навіны, Камянец.